Пахвалений Єсус Христос. Вітаю всіх вас, поважані телеглядачі. В ефірі телепередача «Радость Євангелія». З вами я, ксьондз Дмитрий Малець, вікарій парафії Узвіження Святого Крижа у Лідзі. Сьогодні ми переживаємо разом з вами урочистость з послання Духа Святого і послухаємо текст Євангелія, призначений на гэты дзень. З Євангелія паводле Яна. Калі быў вечар таго першага тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя, ад страху перад юдэямі прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне, і сказаў ім: «Спакой вам!» І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам! Як паслаў мяне Отец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога, каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Гэта слова Пана. Умілаваныя у Хрысце Пану, браты і сёстры, сёння мы з вами становімся сведкамі вельмі важнай падзеі ў жыцці Касцёла. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, і нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. Можам сказаць, што гэты дзень з'яўляецца днём нараджэння паўсюднага Касцёла. Менавіта сёння мы з вами перажываем знамінальную урачыстасць паслання Духа Святога. Христос запрашае нас адкрыцца на дзейнасць Духа Святога, так, як гэта зрабілі яго апосталы і вучні. Спакой вам! Прыміце Духа Святога. Мы з вами такія ж вучні, хоць і аддзяляе нас немалы перамежак часу ад падзеяў першай Пяцідзесятніцы, першых зялёных святаў, як называюць гэту урачыстасць у народзе. Аднак і зараз Дух Святы сыходзіць ад Айца і Сына, напаўняе нашае сэрцы шматлікімі дарамі і харызмамі у нашым хрысціянскім жыцці. Таму сёння чарговы ўспамін той першай нядзелі, калі вучні збіраліся разам. Заўважце, яны трывалі разам. Не сказана ў Святым Пісанні, што вучні дзесьці ў глыбіні сэрца верылі, што Бог ёсць, і жылі кожны паасобку. Такое толькі зараз можна пачуць ад некаторых людзей. Але на пачатку так не было. Апосталы і вучні былі разам у супольнасці, якая называецца Касцёлам. Яны чакалі дару ад Айца, чакалі спаўнення абяцання, якое даў ім Езус перад тым, як узысці на неба. «Вось я спасылаю на вас абяцанне Айца майго, а вы заставайцеся ў горадзе, пакуль не апранецеся у моц з вышыні». Шаноўныя браты і сёстры, менавіта ў гэтым заключаецца сэнс нашых штонядзельных спатканняў з Езусам у Эўхарыстыі. Там, дзе двое або трое сабрана ў імя маё, кажа Езус, там я сярод іх. 7 тыдняў таму мы радаваліся васкрасенню Езуса Хрыста. Гэта урачыстасць традыцыйна збірае найбольшую колькасць веруючых у Касцёле. Але кожная нядзеля уключае ў сябе гэтую таямніцу. Менавіта таму кожная нядзеля на працягу года з'яўляецца абавязковай да ўдзелу у святой імшы. Кожная нядзеля – гэта ж тое ўваскрасенне, гэта тое ж самае спасланне Духа Святога, якое асаблівым чынам святкуем сёння. У літургіі кожнай нядзелі ёсць такія словы:
якія прыводзяць да высновы, што нядзеля – гэта дзень, у які Езус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога. Варта кожнаму з нас усвядоміць такую рэч. Праз пасланне Духа Святога нам адкрываецца вялікая таямніца быту і дзейнасці Бога. І ў святле гэтага мы спазнаем, што Бог Айцец з'яўляецца аўтарам справы стварэння. Божы Сын стаіць на чале справы адкуплення. І менавіта сёння аб'яўляецца трэцяя Божая асоба, Дух Святы, які здзяйсняе справу асвячэння чалавека, а праз яго асвячэнне ўсяго свету. Яшчэ ад самага пачатку існавання Касцёла існуе разуменне двух этапаў спаслання Духа Святога. Першае спасланне – гэта той момант, калі Езус пасля свайго воскресення уваходзіць праз закрытыя дзверы да супольнасці сваіх вучняў, далікатна дзьме на іх і кажа: «Вазьміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім іх затрымаеце, на тым будуць затрыманыя». І гэта было так званым першым спасланнем Духа Святога. Яно было спасланнем на адпушчэнне грахоў і было накіравана на стварэнне новага чалавека, на ачышчэнне сэрца. Вобразна кажучы, першае спасланне Духа Святога прычынілася да аднаўлення і падрыхтоўкі сэрца, якое, нібы каштоўны посуд, пад уздзеяннем Духа ачышчалася і рыхтавалася да другога спаслання, дзякуючы якому гэты высакародны посуд, нашыя сэрцы, могуць быць напоўнены Духам Святым, яго шматлікімі дарамі і ласкамі. Уявім сабе, што магло бы стацца, калі б дар Духа Святога, яго боская моц, яго шматлікія багатыя харызмы уліваліся ў непадрыхтаваныя сэрцы, калі посуд чалавечага сэрца яшчэ не адноўлены. Можам сабе ўявіць і добра ведаем, што сталася б. А было б так, як сказаў Езус: «Не ўлівайце маладое віно да старых мяхоў». Чаму? Езус тлумачыць, бо ў такім выпадку мяхі рвуцца, віно цяжкае, мяхі марнуюцца. Маладое віно належыць уліваць у новыя мяхі, тады і адно і другое захоўваецца. У выпадку дароў Духа Святога справядліва сказаць, што яны ёсць тым маладым віном, якое ўліваецца ў нашыя сэрцы, у мяхі нашых сэрцаў. Для маладога віна нам патрэбны новыя мяхі. У першым спасланні Езус пакідае сродкі, неабходныя для аднаўлення чалавека, аднаўлення супольнасці, для таго, каб стварыць і падрыхтаваць у духоўным сэнсе новыя мяхі. І гэтыя сродкі – сакраменты. Першы – гэта сакрамент хросту. Як кажа Святое Пісанне, хрост на адпушчэнне грахоў. І другі сакрамент – сакрамент споведзі. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца. Шановныя браты і сёстры, стварэнне новага чалавека, аднаўленне сэрца – гэта нішто іншае, як адпушчэнне грахоў, бо за нашых грахоў і правінаў забруджваецца каштоўны посуд нашага сэрца, а нашы так званыя мяхі становяцца старымі і дзіравымі. Але дзякуючы Божаму прабачэнню, у сакраменце споведзі мы маем магчымасць аднавіць сябе, каб нанова падрыхтавацца да прыняцця дароў Духа Святога, па-іншаму падысці да другога спаслання Духа Святога,
як разумеў гэта першы касцёл. Таму для нас, веруючых, першае спасланне Духа Святога – гэта наше ўласнае навяртанне, гэта прыняцце евангельскай праўды да сэрца. Другое ж яго спасланне – гэта ўмацаванне ў праўдзе, нашае жыццё і сведчанне Евангелія Хрыста. Гэта канкрэтнае заданне, якое вызначае мне Бог у маім жыцці. Гэта жыццё паводле прынцыпаў веры. Гэта атрыманне Божых дароў і выкарыстанне іх у жыцці, як для ўласнага дабра, так і для дабра супольнасці Касцёла. Так было ў жыцці апосталаў. Яны не адразу ўсё зразумелі пра Езуса, пра Бога і лёс гэтага свету. Апосталы былі сведкамі шматлікіх цудаў Езуса. З яго вуснаў яны чулі не адзін заклік да навяртання, прыгожую навуку пра Божае валадарства. Яны слухалі яго словы, бачылі праўды і прынцыпы, якімі жыве Езус, але не былі моцнымі ў веры. Апосталы чулі, што любоў з'яўляецца найвышэйшай вартасцю, да якой павінен імкнуцца, і якой павінен жыць кожны чалавек. Але для іх гэта была толькі тэорыя. На практыцы вучням Хрыста яшчэ далёка было да гэтага ўзнёслага ідэалу, каб рэалізаваць самую галоўную запаведь – любові да Бога і бліжняга. І толькі зараз, калі Дух Святы сыходзіць на апосталаў, яны пачынаюць разумець тое, што казаў Езус. Яны выходзяць у свет, каб несці Евангелие, каб абвяшчаць Божае валадарства. Да гэтага апосталы былі нібы паралізаваныя страхам, неабгрунтаванай боязю. Ім здавалася, што ўвесь свет супраць іх, а яны не здольныя нешта змяніць. Але дарэмна яны так думалі. Сам Езус кажа: «Будьце адважнымі, я перамог свет». І калі Дух Святы напаўняе Хрыстовых вучняў, спаўняюцца словы Езуса адносна Духа Святого: «Ён вас усяму навучыць». І цяпер вучні з адвагаю у сэрцы выходзяць у свет. Бачна іх унутраная перамена. І напоўніліся ўсе Духам Святым і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Бачна, што зараз хрыстовыя вучні падрыхтаваныя, каб скласці найвышэйшую ахвяру, аддаць жыццё ў імя Езуса. Няма большай любові, калі хтосьці жыццё сваё аддае за братоў сваіх. Паважаныя браты і сёстры, менавіта так выглядае дынаміка дзейнасці Духа Святога. Спачатку ідзе падрыхтоўка нашых сэрцаў. Калі Езус, як мы сёння чуем у Евангеліі, дае нам Духа Святога, і ўрэшце адбываецца ягонае прыйсце ў моцным ветры і ў языках полымя. І так, як было калісьці, ёсць і цяпер. Езус звяртаецца да кожнага з нас, кажучы: «Ідзіце па ўсёй зямлі і абвяшчайце добрую навіну». А каб адважна ісці ў свет, трэба быць умацаваным у веры, як у свой час апосталы. Нам патрэбны дары Духа Святога. Таму сёння Дух Святы сыходзіць на кожнага з нас, каб сваёй нябачнай моцаю дакрануцца да глыбіні нашых сэрцаў. Напрыканцы нашага разважання хачу прывесці словы святога Яна Паўла II. Мерай чалавека з'яўляецца яго сэрца. Неабсяжнае сэрца, у якім ёсць велізарная прастора для чалавека і Бога. Але калі гэтае сэрца закрытае, то промні ласкаў Духа Святога
не могуць запомніць яго глыбокую і вялікую прастору. Божыя ласкі сплываюць, не трапляючы ў сэрцы. Дарагія браты і сёстры, трэба і нам у пакоры схіліць головы перад Богам і адкрыць нашае сэрцы на прыняцце Божых дароў на кожны дзень. Варта ўсведамляць тую бязмерную любоў, якую дае нам Бог у сваіх дарах і ласках. У кожнай нашай малітве, калі мы прымаем сакраменты, падчас кожнай святой імшы нам неабходна Божае святло, любоў, моцная вера, мужнасць і адвага. І сёння Дух Святы спасылае нам свае дары: мудрасць, розум, раду, мужнасць, умеласць, пабожнасць, боязь Божую. Аб гэтых і іншых дарах з пакораю трэба прасіць Духа Святога, і не толькі сёння. Калі вы з Богам, то ўсё магчыма. Тады не пужаюць нейкія жыццёвыя выпрабаванні і цяжкасці. А каб паспяхова рэалізаваць нашае хрысціянскае пакліканне да святасці, трэба адчыніць сябе на дзейнасць Духа Святога, запрасіць Хрыста ў нашыя асяроддзі, нашыя сем'і і ў нашыя сэрцы. Запрашайце Яго не толькі сёння, але на працягу ўсяго свайго жыцця. Амен.